Кніга Ісаі, раздзел 10. Гора тым, хто ўслаўляе законы ліхія і хто піша пастановы несправядлівыя. Каб на судзе прыціскаць убогіх, ды каб сілу прымяняць у справах простых з народа майго, каб удовы сталіся здабычай іх і каб сірот абрабоўваць. А што будзе рабіць у дзень наведвання і няшчасця, якое прыйдзе здалёк? Да каго пабяжыце па дапамогу, ды дзе пакінеце вашу славу? Або скурчыцеся паміж палонных, або пападаеце паміж забітых. Па гэтым усім не спыніўся гнеў яго, але рука яго аж дагэтуль выцягнута. Гора асірыец, дубец гневу майго, ды палка ў руцэ маёй, абурэнне маё. Да народа бязбожнага пасылаю яго, прызначаю яго супраць народа гневу майго, каб забраў ён даніну і вырваў здабычу, і каб выставіў яго на патаптанне, быццам бруд на плошчах. Але ён не так думае, ды сэрца яго не так разумее, але ў сэрцы яго намер, вымардаванне і вынішчэнне многіх народаў. Скажа вось, ці ж і мае князі ўсе не цары? Ці ж і Каркаміс не такі, як Халан, а Арпад ці ж не такі, як Эмат? Ці ж і Дамаск не такі, як Самарыя? Як рука моя захапіла паганскія царствы, у якіх ідалаў больш, чым у Єрусаліме і Самарыі? Ці ж не так зрабіў я Самарыі і ідалам яе? Ці ж не так зраблю і Єрусаліму, і яго ідалам? І будзе, калі Господ споўніць усе справы свае на гары Сіён і ў Єрусаліме, тады прыйду я паглядзець на плод пыхі сэрца цара Асірыі і на ганарыстасць узнёсласці вачэй яго. Сказаў бо, дзейнічаў сілай маёй рукі ды мудрасцю маёй, бо я разумны, і перанёс я межы народаў, і абрабаваў скрыні іх, і быццам волат сцягнуў тых, хто сядзеў высока. І схапіла рука мая, як гняздо, багацце народаў. І як збіраюць пакінутыя яйкі, так я сабраў усю зямлю. Ды не было, хто б трапянуў крылом, ніхто не адчыніў дзюбы, ніхто не піскнуў. Ці ж будзе выхваляцца сякера перад дрывасекам? Або ці ўзносіцца піла над тым, хто цягае яе? Як быццам бы бізун пачне панукаць таго, хто падымае яго, ды палка пачне ўздымацца на таго, хто не дрэва. Дзеля гэтага і валадар, Господ магуцяў, пашле схудненне на тлустых яго, а пад славай яго разгарыцца полымя, быццам пажар. Святло Ізраіля станецца агнём, а святы яго полымем. Ён загарыцца і паглыне церні яго, і калючкі за адзін дзень, і велічнасць лесу яго і саду яго вынішчыць ад душы аж да цела, і будзе марнець, быццам хворы. І апошнія дрэвы ў яго лесе будуць настолькі нешматлікія, што дзіця іх зможа перапісаць. І будзе ў той дзень. Не будзе больш астатак Ізраіля і тыя з дому Якуба, якія ўцяклі, абапірацца на таго, хто іх б'е. Але абапірацца будуць на Господа, святога Ізраілева, у праўдзе. Рэшткі вернуцца, рэшткі, кажу, Якуба да Бога магутнага. Бо хоць бы народ твой Ізраіль быў як пясок марскі, рэшткі з яго вернуцца. Вынішчэнне вызначана, каб здзейснілася справядлівасць. Бо Господ Бог магуцяў здзейсніць вынішчэнне, якое пастаноўлена на ўсёй зямлі. Дзеля таго вось што кажа Господ Бог магуцяў: народзе мой, што жывеш на Сіёне, не бойся Асірыі, дубцом будзе біць яна цябе, і палку сваю падыме, як Егіпет. Яшчэ хвілінка малая, і спыніцца абурэнне маё, і гнеў мой павернецца на іх загубу. І ўзбудзіць Бог магуцяў бичаванне, як тады, калі пакараў мадыянцаў каля скалы Гарэб, або калі ўзнёс палку сваю над морам, ды падняў яе на дарогу егіпцян. І будзе ў той дзень, здымецца бярэмя яго са спіны тваёй, ды ярмо яго з шыі тваёй. Вораг з'яўляецца з боку Рэмона. Прыйдзе ён у Аят, пройдзе праз Магрон, пры Міхмасе пакідае свае пажыткі. Пераходзіць брод хутка, у Габе мы пераначуем, дрыжыць рама, Габа Саўлава ўцякае. Бэт-Галім, крычы на ўвесь голас: Лаіс, паслухай, Анатот, адкажы ёй. Медымена ўцякае, жыхары Габіма ўцякаюць. Сёння стане ў Нобе, патрасе рукою сваёй на гару дачкі Сіёна,
на ўзгорах Єрусалім. Вось жа валадар, Господ магуццяў, са страшэннай моцай абразае вярхі дрэў. Найвышэйшыя вяршкі абразаюцца, высокія згінаюцца. Гушчары лясныя ссякаюцца сякераю, валіцца Лібан са сваёю пышнасцю.